Еўрарадыё. Навіны наша справа. Усім прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё, пры мікрафоне Маша Калеснікава. І я вам скажу, што ў суботу 12 числа ў Лошыцкім парку пройдзе вялікая такая імпрэза, якая называецца А-фест. І адна з арганізатарак А-фесту, менеджерка па камунікацыях піваварнай кампаніі «Аливария» Алла Ляцяга. Сёння госць Еўрарадыё. Прывітанне, Алла. Прывітанне ўсім. Ну што, вы пазіцыянуеце А-фест як еўрапейскі фестываль піва і ежы. Так. Распавядзіце, што гэта значыць? Што мы маем на ўвазе? Ну, гэта перш за ўсё такі фармат адпачынку, які прадугледжвае абсалютна такую вось нефармальную атмасферу на адкрытым паветры, проста на траве можна адпачываць, атрымліваць асалоду ад піва, ежы смачнай, разнастайнай, розных забаў і, натуральна ж, цудоўнай музыкі. Вось гэта, відаць, такія найважнейшыя складнікі феста. То бок у Еўропе таксама так? Так, мы натхняліся найлепшымі прыкладамі ў еўрапейскіх краінах, нямецкія, дацкія фэсты, калі вось сапраўды на адкрытай пляцоўцы, на траве адпачываюць людзі, ўсё так нязмушана, расслаблена, і ўсе атрымліваюць асалоду ад свята. То бок для таго, каб, у прынцыпе, адпачываць з півам і з ежай, это мусіць быць шмат піва і шмат ежы. Правда? Добры настрой. Ну, мы увогуле за адказнае спажыванне, таму шмат тут такое паняцце адноснае. Людзі ж прыйдуць, людзей будзе шмат. Людзей будзе шмат, так. Але кожны з іх вінен спажываць адказна. І у прынцыпе, мы сапраўды натхняліся найлепшымі еўрапейскімі прыкладамі, але А-фест летась паказаў нам, што беларусы ў гэтым плане абсалютныя еўрапейцы і могуць вельмі добра, культурна, прыгожа з асалодай адпачываць на святах такога еўрапейскага фармату. Ну, гэта прыемна чуць, таму што ось нядаўна быў, здаецца, фэст у Браславе, і потым міліцыя здала рапарт і распавяла, што было складзена 100 пратаколаў на п'яных людзей. Вось, то бок на фэсце ўсе адпачываюць культурна. Так, і мы зробім усё для таго, каб забяспечыць спакой і такі ж фармат і сёлета. Таму што, насамрэч, праграма фэста, яна прадугледжвае такой адпачынак у парку. Вось гэта і адрознівае А-фест ад іншых святаў, якія праводзяцца недзе за горадам, на такой пляцоўцы пустой. Тут усё ж такі гэта парк, атмасфера сама па сабе настройвае гасцей на пэўны фармат адпачынку. І праграма, якую мы склалі, яна у многім, мы плануем, што гэта будзе такой нефармальнай прыпаці да святкавання юбілею Мінска, сталіцы сёлета 950 гадоў спаўняецца. І таму праграма А-феста ў многім натхнёная гісторыяй гораду, і многія забавы, яны вось будуць прасочваць гэтую гісторыю, будуць і рэтра-забавы, і сучасныя, і нават мы зазірнем у будучыню, будуць такія гульні, якія заснаваныя на нейраінтэрфейсе, таму будзе цікава, разнастайна, і мы ўпэўненыя, што людзі ўсіх узростаў знойдуць сабе нейкі занятак па густу. То бок гэта будзе такі і сямейны фэст у нейкім сэнсе? Можна з дзецьмі туды прыходзіць? З дзецьмі, паколькі ўсё ж такі А-фест гэта свята ад брэнда «Аливария», і, натуральна, вялікую частку там займе піва і яго адказнае культурнае спажыванне, мы ў першую чаргу разлічваем на аўдыторыю старэйшую за 18 гадоў. Але, тым не менш, пад адказнасць бацькоў яны могуць прыходзіць з дзецьмі. Проста мы ставім такое абмежаванне 18+, то бок усе непаўналетнія госці фестывалю павінны быць у суправаджэнні дарослых. І гэта ўжо адказнасць дарослых. Ясна.
Добра, атрымліваецца, што гэта будзе такая тусоўка, вось як мне бачыцца, так? Нехта можа там сядзець на траве, піць піва, слухаць музыку. Можна прыходзіць са сваімі коўдрамі, пледамі і проста вось тым больш, як мы глядзелі паводле прагнозаў, надвор'е будзе цудоўнае, трэба лавіць гэтыя апошнія сонечныя летнія дзянькі і якраз вось выціскаць максімум з надвор'я і той атмасферы, якую дае вось такі паркавы адпачынак. Але будуць яшчэ розныя актывіці, правильно? Так. То бок можна будзе займацца чым заўгодна. Актыўны, то есть гэта азначае, што людзі, якія аддаюць перавагу актыўнаму адпачынку, яны змогуць у актыўных гульнях браць удзел. Тыя, хто любіць паляжаць недзе ў цені дрэваў, таксама змогуць гэта зрабіць. Вось якраз такі такая нязмушаная атмасфера афеста, яна і прадугледжвае тое, што кожны можа сам абраць па сутнасці свой фармат адпачынку і зміксаваць з усіх магчымасцяў, што дае фестываль, нейкі свой рэцэпт афеста. Я нагадаю, сябры, што госця сённяшняга жывога эфіру Еўрарадыё Алла Ляцяга, менеджерка па камунікацыях піваварнай кампаніі «Алівары». І мы, натуральна, сёння размаўляем пра афест, які адбудзецца ў Лошыцкім парку 12 жніўня ў суботу. Я яшчэ хочу нагадаць, што нас можна глядзець у Фейсбуку, у Аднакласніках, ВКонтакце, апроч таго, што слухаць натуральна ў жывым эфіры. І, калі ласка, задавайце свае пытанні, таму што Алла сёння прыйшла не з пустымі рукамі, а прынесла заплечнік, і мы яго разыграем сярод тых, хто задасць лепшыя пытанні. Яшчэ такая штука. Зараз мы, відаць, адкажам адразу на пытанне, бо тут ужо ёсць. Ёсць пытанне. Ага, гэта такое пытанне ўжо больш сур'ёзнае, тэхнічнае, бытавое. Натуральна, што слухачоў гэта ўсё цікавіць, у які кошт будзе піва і які будзе асартымент. Піва будзе па даступным кошце. Зараз не гатова назваць канкрэтны кошт. Мы можам удакладніць і больш дакладна пасля адказаць онлайн. Але гэта будзе даступны кошт не як у самых дарагіх барах і кавярнях, як у вельмі даступных дэмакратычных месцах. І будуць розныя гатункі, найлепшыя гатункі алівары, таму будзе і светлае, і цёмнае піва, і нефільтраваныя, таму кожны зможа знайсці гатунак па сваім госцям. Класна. Яшчэ мы ўсё ж вернемся крыху да музычнай часткі фестывальнай, так? І вось цікава, па якім прынцыпе вы падбіралі лайнап, бо тут і слухачы таксама пытаюцца, чаму, напрыклад, акуты, а не тая ж крамбамбуля. Вось як вы это ўсё прыдумлялі? Ну, увогуле, вось з чаго мы пачыналі, што афест гэта фестываль еўрапейскага адпачынку. І такая канцэпцыя, яна нас абавязвае, яна накладвае водціск на ўсю праграму фестывалю, і на забавы, і на музычных выканаўцаў. Таму мы, натуральна, шукалі менавіта еўрапейскіх выканаўцаў. І нават, вы будзеце смяяцца, нават нам у сацсетках задавалі пытанне, ці сапраўдна гэта Джон Ньюман прыязджае ў Мінск. Таму для нас важна было менавіта зоркі запрасіць зорак прызнаных у Еўропе. І калі паглядзець на гастрольны графік таго ж Джона Ньюмана, нашага хедлайнера, брытанскага выканаўцу, ён сёлета, вось гэтым летам ён удзельнічае у оупэн-эйрах у вядучых еўрапейскіх сталіцах, і мы сапраўды ганарымся тым, што дзякуючы алівары і афесту Джон Ньюман прыедзе ў Мінск, і Мінск стане ў адзін шэраг з сусветнымі з вядучымі еўрапейскімі сталіцамі. І што асабліва прыемна, што ўваход вольны, і аматарам добрай еўрапейскай музыкі не прыйдзецца марнаваць грошы на дарагія білеты такіх прызнаных выканаўцаў. Ну гэта так, але вось калі не сакрэт, ці дорага каштуе прывезці Ньюмана да нас вось на фэст падобнага фармату?
Гэта не танна, скажу шчыра, але ж для Аліварыя фэста вельмі важна падарыць свята аматарам піва, аматарам еўрапейскага адпачынку, і ўвогуле адна з місій Аліварыі як брэнда піва з вялікай гісторыяй, больш чым 150-гадовай, з такім адным з выдатных уладальнікаў бровару, як граф Чапскі, які ўвогуле пераўтварыў Мінск у еўрапейскую сталіцу, з'яўляецца якраз такі прыўнясенне еўрапейскіх традыцый у Беларусь. І таму для нас важна, каб гэта свята было бясплатным для мінчан і тых, хто прыедзе з іншых куткоў Беларусі. Ага, Алла, у нас 2 хвіліны толькі застаецца да перапынку нашай размовы. Так, мне яшчэ цікава, вось чаму менавіта такі фармат у плане вось там дэфас, акуты, ну такая лёгкая музыка, Джон Ньюман, так? А напрыклад, вось вы не абіралі там больш, можа, такое рокавае, так, крама якая-небудзь, не ведаю, Arctic Monkeys. Ну, увогуле хацелася, мне падаецца, што паркавы адпачынак і тыя, хто ведае Лошадскі парк, ведаюць, што пляцоўка абавязвае. Яна, гэта таксама парк з вялікай гісторыяй. Мы ведаем, што там і Чапскі выходзіў на шпацыр, і там ёсць гістарычная частка, ёсць сучасная частка, і вось гэта цалкам адпавядае і брэнду Аліварыі, і задумцы фестывалю, і таму хацелася стварыць вось такую камфортную, расслабленую атмасферу, і адпаведна і музычны фон павінен быць вось такім. Таму у нас і дэфас з такім з элементамі джазу, лаунжу, у нас і вельмі шчырая такая спявачка і піяністка Марыя Чайкоўская, таксама вядомая сваімі лірычнымі кампазіцыямі, таму мы вось чакаем такога настрою вельмі нязмушанага, вольнага і крыху романтычнага. Я нагадаю, сябры, што госця сённяшняга жывога эфіра Еўрарадыё Алла Ляцяга, менеджерка па камунікацыях піваварнай кампаніі Аліварыя. Мы працягнем нашу гутарку неўзабаве пасля навінаў на Еўрарадыё. Заставайцеся тут. Город укрытием у ковдра.
Еўрарадыё. Навіны наша справа. Пры мікрафоне Роман Усцінаў каротка пра асноўныя падзеі. Віталь Гуркоў падтрымаў намер вядомага беларускага лыжніка Сергея Далідовіча самастойна сабраць грошы для ўдзелу ў зімовай алімпіядзе 2018 года. Па словах 12-разовага чэмпіёну свету по муай-тай, сабраць неабходную Далідовічу суму цалкам рэальна. Нагадаем, што 3000 еўра, неабходныя для паездкі на чэмпіянат свету, Віталь Гуркоў сабраў усяго за 8 гадзін. Азначым, што 44-гадовага лыжніка Сергея Далідовіча не ўключылі у нацыянальную зборную, палічыўшы занадта старым. Медыкі аказалі ўсю неабходную медычную дапамогу 15-гадовай дзяўчыне, якая 6 жніўня выпала з акна 11-га паверха ў Воршы. Цяпер жыццю дзяўчыны нічога не пагражае. Пра гэта Еўрарадыё распавяла прадстаўніца следчага камітэта па Віцебскай вобласці Святлана Сахарова. Девушка находится по-прежнему в реанимации, она в сознании, врачи продолжают оказывать медицинскую помощь. Сказали, что жизни ничего не угрожает, то есть как только будет контактно, с ней будут расследователи работать. Пока не смогли ее с ней поговорить, потому что медики пока ей оказывают помощь. Распавяла Святлана Сахарова. Нагадаем, што здарэнне адбылося ўвечары з 6 жніўня ў Воршы. Следчыя выявілі, што дзевяцікласніца выпала з лоджыі кватэры, размешчанай на 11-м паверсе. Следчы камітэт распачаў крымінальную справу за давядзенне да самагубства непаўналетняй асобы. Суд над аператарам Белсата Александром Баразенком зноў адклалі. Прычына ў тым, што адвакатка заявіла хадайніцтва вярнуць пратакол у міліцыю на дапрацоўку. Суддзя задаволіў гэтае патрабаванне. Роман Усцінаў, служба інфармацыі Еўрарадыё. Еўрарадыё. Навіны наша справа. Прывітанне яшчэ раз. Гэта па-ранейшаму жывы эфір Еўрарадыё. Пры мікрафоне Маша Калеснікава і мая сённяшняя госця Алла Ляцяга, менеджерка па камунікацыях піваварнай кампаніі «Аліварыя». І мы сёння з Аллай размаўляем пра А-фэст, які пройдзе ў Лошыцкім парку 12 жніўня ў суботу. Алла, нам тут ужо задаюць пытанні актыўна і актыўна. Я нагадаю, што мы разыгрываем рюкзак. Заплечнік аўтару лепшага пытання ён дастанецца, а яшчэ ў нас ёсць прыгожыя майкі з Францішкам Скарынам, і таксама Еўрарадыё некаму з актыўных нашых слухачоў падарыць і такую цішотку. Маша, а можна я вярнуся да першага пытання чытачоў? Я абяцала пра кошт піва сказаць, і вось мне якраз калегі падказваюць, што куфаль піва будзе каштаваць 2,5 рублі. Зусім так. Вельмі прыемны кошт. Добра, тут яшчэ пытаюць, просто цікава, а ў паўсядзённым жыцці Алла таксама размаўляе на беларускай мове? Цікавае пытанне, не пра фэст, натуральна ж. Я скажу, што брэнд «Аліварыя» увогуле вядзе камунікацыю са спажыўцамі па-беларуску. Таму для нас гэта абсалютна натуральна, і мы часцяком ужываем беларускую мову. І увогуле я шмат гадоў прапрацавала ў найстарэйшай беларускай газеце «Звязда», і там, натуральна ж, нашай мовай штодзённага ўжытку таксама была беларуская мова. Я яе вельмі люблю ўсёй душой і заўсёды рада, калі ёсць магчымасць у дыялогу пагутарыць па-беларуску. Дзякуй. Так, піша яшчэ Ціхан Зінкевіч. Ці плануецца пашырэнне лінейкі гатункаў элю? Вельмі цікава было паспрабаваць Іра, стауты, браун, але і іншыя. Indian Pale Ale. Так, іпа. Это я просто не разбіраюся. Прыходзьце да нас у музей, Маша, мы вам усё раскажам пра ўсе стылі і гатункі. Добра. Карці, ён кажа, што было б цікава паспрабаваць вось гэтыя і іншыя гатункі, якія так папулярныя ў Еўропе. Вялікі дзякуй за пытанне. Мы насамрэч заўжды так трымаем руку на пульсе часу. Нашы маркетолагі вывучаюць спажывецкія інтарэсы, і мы заўжды імкнемся нешта новае прапанаваць рынку і спажыўцам. Вось сёлета, напрыклад, мы запусцілі лінейку еўрапейскіх гатункаў каральян, блонд і дункель. Блонд гэта
піва па бельгійскім рэцэпце, абсалютна натхнёнае бельгійскім стылем. Гэта абсалютна непаўторны такі профіль піва бельгійскі. А Дункель гэта нямецкае, так, вы ўжо па мове адчулі. Таму штогод у нас выходзяць новыя гатункі, і мы натуральна імкнемся задаволіць інтарэсы спажыўцоў і натуральна ж рыхтуем чым здзівіць і на лета. Тут яшчэ таксама піўное пытанне. Добра, мы любім піва. Пырко быў у Киеве на заводзе «Абалонь». Ёсць фірмовая крама, і ў продажы ёсць піва жывое. Яго тэрмін прыдатнасці усяго 3 сутак. Ці плануе Алівары запусціць нешта падобнае ў продаж, таму што яно, маўляў, карыстаецца вялікай папулярнасцю? Ну, мы, ў прынцыпе, верым у тое, што пастэрызацыя ні ў якім разе не пагаршае смак піва, а пры гэтым мы заўжды ведаем, што можам у любы куток Беларусі даставіць наша піва, і яно будзе адменнай якасці і смаку, таму мы не бачым нічога дрэннага. Можна сказаць, што ўсё наша піва ў гэтым плане жывое і смачнае. Так, працягваюцца пытанні. Але ж яго яшчэ можна і захоўваць у лядоўні, і ў зручны момант адкаркаваць з сябрамі разам, каб пачаставацца. Так, яшчэ пытанне. Мікіта Нікулін. А фэст стане штогадовым і будзе праводзіцца толькі ў Лошыцкім парку? І ці плануецца стаўка на беларускія гурты, напрыклад, кавер-гурты, не без замежнага вядомага хендлайнера, натуральна? Добрае таксама пытанне, прыемнае. Сапраўды мы хочам, каб Афэст стаў традыцыйным, і прыклад леташняга Афэста, калі 80 000 гасцей сабралося, паказаў нам, што інтарэс да еўрапейскага фармату адпачынку ў беларусаў ёсць, і мы вырашылі, што трэба яго паўтараць, і сёлета і нават зрабіць яго больш маштабным, яшчэ больш цікавым, займальным і яркім у жыцці горада. Таму у нас мы паглядзім натуральна, як пройдзе Афэст сёлета, але на сёння у нас няма ніякіх прычын, каб не праводзіць яго, бо гэта сапраўды вельмі яркая падзея ў жыцці беларусаў, і нам падаецца, гэта такая добрая каштоўнасць і новая традыцыя, якую набылі беларусы. Наконт месца мы пакуль не знайшлі лепшага, калі слухачы Еўрарадыё нам зробяць нейкія рэкамендацыі, падказкі, мы ўсе іх разгледзім, натуральна ж. Але на сёння гэта найлепшая пляцоўка, якая адпавядае атмасферы фестывалю і ўвогуле садзейнічае таму, каб адпачынак праходзіў камфортна, утульна, прыемна. Наконт беларускага лайнапу я не сказала б, што у нас там толькі еўрапейскія выканаўцы ў сэнсе замежныя, да, таму што Беларусь жа частка Еўропы. У нас, напрыклад, беларускі гурт «Акуты» выступае. Intelligence, так? Там шмат Ганна Шалюціна. Вось беларускі гурт «Байстрыт джаз». Мы нядаўна у красавіку мы адкрывалі сезон вулічнай музыкі і праводзілі конкурс для вось такіх выканаўцаў якраз стрыт музыкі, і у нас пераможцамі стаў гурт «Малады», але яны граюць з вялікім імпэтам, вельмі прачулы таксама вакал у лідара гурта, і яны таксама будуць адкрываць Афэст, і нам вельмі прыемна, што такія вось маладыя таленавітыя выканаўцы таксама становяцца удзельнікамі такой буйной падзеі, як Афэст. Дзякуй. І яшчэ вось пытанне ад Ціхана Зінкевіча. Ці плануюцца якія новыя гістарычныя брэнды кшталту «Граф Чапскі»? Вельмі люблю гэты гатунак, жадаю крэатыўнасці і развіцця вашай кампаніі. Вялікі дзякуй, прыемна чуць. Мы таксама ганарымся Чапскім, любім яго і яго спадчыну шануем, і хочацца верыць, што так памнажаем і нясем яе у свет. Я б сказала, што Каральян у многім і натхнёны якраз асобай Чапскага, які ўсё найлепшае з Еўропы прывозіў у Беларусь. І мы таксама верым, што
не абавязкова пакідаць краіну, каб знайсці нешта лепшае, лепш за ўсё падарожнічаць і ўсё лепшае ствараць тут, там, дзе мы жывем, дзе мы нарадзіліся. І таму вось у нас асоба Чапскага, яна у прынцыпе ёю прасякнуты ўсе нашы гатункі, аліварыя як такая, і ўсё піва, якое варце у нас, яно у будынку, які пабудаваў Чапскі ў 1894 годзе. Вось, і наша новая лінейка Караль Ян, яна якраз такі ў гонар Чапскага названа, бо гэта яго поўнае імя Караль Ян Александр Гутман Чапскі. Я нагадаю сябры, што сённяшняя госця Еўрарадыё гэта Алла Ляцяга. Так, Алла Ляцяга, менеджерка па камунікацыях піваварнай кампаніі «Алівары». Я нагадаю, што мы сёння размаўляем у тым ліку і пра АФЭС, ну, як бачым, што нашых слухачоў натуральна цікавяць розныя моманты, якія звязаны і з гатункамі піва, вось, алівары. І хачу нагадаць, што задавайце нам пытанні, таму што Алла прынесла стыльны заплечнік, які мы хочам аддаць аўтару найцікавейшага пытання. Прыгожы, чырвоны, з лагатыпам алівары. Так, з ім дакладна можна ісці на АФЭС, а Еўрарадыё мае таксама чырвоную, прыгожую цішотку з францішкам Скарыны. Таму давайце актывізуйцеся і задавайце нам яшчэ пытанні. Алла, натуральна, што калі ідзе гаворка пра нейкі маштабны фестываль, буйны фестываль, так, тым больш, калі на ім прадаецца піва, гэта заўсёды чэргі. І заўсёды потым усе журналісты пішуць нейкія справаздачы пасля такіх фэстаў, і гэтыя чэргі заўсёды ёсць у загалоўках, потым на журналістаў усе наязджаюць, маўляў, вось вы якія, нічога пра гэтых чэргаў не бачыце, але насамрэч чэргі заўсёды кідаюцца ў вочы. Які чэргі там у зону фудкортаў, які чэргі там па піва, у туалет і так далей. Вось як вы будзеце з гэтым разбірацца гэтым разам? Мы сапраўды набылі пэўны досвед на леташнім АФЭСце, і для сёлетняй праграмы фестывалю зрабілі некаторыя пэўныя інавацыі, якія, спадзяемся, палепшаць адчуванне нашых гасцей. І са свайго боку мы зробім усё, каб госці фестывалю выключна атрымлівалі асалоду ад фестываля і не гублялі свой каштоўны час на нейкія побытавыя пытанні. Ну, па-першае, будзе пашырана санітарная зона і будзе палепшаная навігацыя, таму што мы заўважылі, што летась проста людзі ішлі ў нейкія найбліжэйшыя пункты і не заглядвалі далей. Ўсё ж такі ў парку вельмі шмат расліннасцей, не заўжды добра бачна, мы палепшым навігацыю. Што датычыцца смачнай ежы разнастайнай, сёлета будзе яшчэ больш. Мы утрая павялічылі зону фудкортах, это будзе больш за 60 кропак продажу рознай ежы, закусак. І таксама з півам мы разумеем, што часцяком прыходзіцца чакаць, каб твой келіх напоўнілі. Спецыяльна для фэста алівара яна была вельмі дарагія і такія суперінавацыйныя устаноўкі хуткаснага наліву. Дзякуючы ім, гэтаму крутому абсталяванню, ваш келіх будзе напаўняцца за 10 секунд. Таму спадзяемся, што заўважаць нашы госці гэтыя адрозненні і увесь час змогуць прысвяціць забавам, гульням, ежы і квестам, музыцы. Тут яшчэ такое пытанне, вось ці чакаецца нейкая платная віп-зона? Маўляў, вось некаторым людзям было б прасцей заплаціць, напрыклад, за ўваход, вось адгарадзіцца ад усіх, і там ім, напрыклад, афіцыянты бы нешта прыносілі. Вось ці такое магчыма ўвогуле ў перспектыве? Ну, ведаеце, мы наадварот не хочам. Цікавая прапанова, трэба задумацца над гэтым. Але ж канцэпцыя АФЭСта якраз такі заключаецца ў тым, што гэта такое народнае свята, вельмі простае, без пафасу, і дзе ўсе роўныя, усе аднолькава адпачываюць, маюць аднолькавыя магчымасці, і таму нам падавалася неяк не з рукі
куткі, ствараць спецыяльныя нейкія асаблівыя зоны, тым больш што фестываль цалкам бясплатны, і для нас гэта важна, каб гэтая каштоўнасць для нашых спажыўцоў, для аматараў піва і еўрапейскага адпачынку заставалася, і мы хочам, каб, ведаеце, як Facebook, гэта бясплатна і будзе бясплатна заўжды. Мы хочам, каб і Афест таксама быў бясплатным заўжды. Ну і вось яшчэ у суботу чакаецца спёка ў Мінску, так? Таксама цікава, вось як вы будзеце апроч піва халоднага, так, збіваць гэтую спёку, можа будуць нейкія там басейны, нейкія такія зоны, вось дзе можна будзе проста абліцца жадаючым. Цікавая прапанова, задумаемся над гэтым. Але я хочу сказаць, што піва насамрэч той напой, які вельмі добра спаталяе смагу і якраз такі аднаўляе водны баланс у арганізме. Таму гэта, мне падаецца, найлепшы ўвогуле сродак ад любой спёкі. Ну і хочу адразу сказаць, што ўсё ж такі Лошадскі парк, чым і цудоўная такая пляцоўка, што гэта менавіта парк, не пустыня, не паляна ў чыстым полі, гэта сапраўды парк, і там заўжды ёсць і старадаўнія раскідзістыя дрэвы, дзе можна будзе ў цяньку схавацца, і больш так для тых, хто не так любіць спёку і яркае сонца і загараць, можна будзе таксама адпачываць. Алла, і апошняе пытанне, вось да якой гадзіны будзе прадавацца піва, таму што гэта цікавіць многіх, бо некаторыя ў мінулым годзе прыйшлі у 8, а піва ўжо не прадавалі, а хацелася. Мы плануем, што піва будуць прадаваць амаль да самага канца, да 9 гадзін. І разлічваем, што гэта у прынцыпе такі камфортны час, калі ўжо ўсе змогуць спакойна атрымліваць асалоду ад музыкі, не турбавацца пра нейкія побытавыя моманты, ну і таксама камфортна адпачываць на фестывалі. І так, это мы ўжо такое пытанне задавалі. Так, сябры, на жаль, наш час ужо падыходзіць да канца, і нагадаю, што госцяй сённяшняга жывога эфіра Еўрарадыё была Алла Ляцяга, менеджерка па камунікацыях піваварнай кампаніі Аліваре. Дзякуй, Алла, спадзяюся, што мы ўсе сустрэнемся на фэсце, правильно? Абавязкова чакаем, прыходзьце, будзе здорава. Так, і падарунак, каму падарунак? Якое пытанне вам больш за ўсё спадабалася? Давайте, так, каб недзе прагледзець ліст. Добра, мы неўзабаве пасля эфіру вось пад гэтым відэа выкладзем наш тых пераможцаў, якія і атрымаюць заплечніка ад Алівары і цішотку ад Еўрарадыё. Усё, усім шчасліва, пакуль. Пакуль.